Вітаю ў тэлебуцы і прадстаўляю сённяшняга госця. Яго дзед быў дарадцам Машэрава, бацька адным са стваральнікаў партыі БНФ, а ён сам у 33 гады стаў адной з ключавых фігураў у беларускай культуры і дэмакратычным руху. Франак, 7 год тому интервью нашей Ниве, когда тебя признали человеком году, ты сказал, что сыходишь цалком с политики и занимаешься двумя занятками – журналистика и громадско-культурная деятельность. И вот ты снова вернулся в политичную плоскость. Калі, чаму и главное, навошта? Нечакана, не збіраўся. Мне вельмі полукамфортна ў журналістыцы. Заўжды комфортна, калі ты назіраеш як бы збоку, з дыстанцыі, можаш там пракаментаваць, пакрытыкаваць. А як толькі ты трапляеш у гэтай падзеі, у цябе звязаныя рукі, і ты нейкі закладнік сітуацыі, на якую не заўжды ўплываеш. Быў верасень, не быў жнівень, а ўсе гэтыя разгоны, вулічныя акцыі. Я сачу, каментую, сяджу ў тэлеграме, але я бачу, што магу рабіць больш. І тады я напісаў Добравольскаму, які тады быў у Вільні, разам з Ціхановскай, кажу, слухайце, хачу быць карысным, гатовы быць міжнародным сакратаром. І ён такі, не ведаем, прыязджайце, паглядзім. Праз 2 дні сабраўся ў Вільню, пабачыў Ціхановскую, і адразу ж мяне пасадзілі на нейкую сустрэчу з нарвегамі, фінамі ці шведамі, на нараду там, з міністрамі ці парламентарамі. Ну і так усё паехала, закруцілася. І зноў апынуўся ў сваёй ранейшай стыхіі, так? Апынуўся в ранейшай стыхіі, і, ў прынцыпе, это вельмі лёгка было. Было такое адчуванне, нібыта палітыка нікуды не сыходзіла. Так атрымалася, што ўсё, дзе я быў, і журналістыка, і культура – это таксама часткі палітыкі. Проста ў нейкіх сферах ты больш самастойна незалежны, у нейкіх ты больш рызыкуеш. Так вот, палітыка, якой мы займаемся цяпер, это, напэўна, ўжо такое, это па лязу хадзіць. Ну, вось менавіта, мне цікава, на той момант, калі ты вось гэтую фразу сказаў, што ты сыходзіш з палітыкі, мне яна тады падалася вельмі дзіўнай, ведаючы цябе. В прынцыпе, ці можна весці свае справы, звязаныя там з культурай, журналістыкай і не быць у палітыцы? Не дакранацца да яе. Быць па-за палітыкай, ты думаеш, можна? Ну, можна, пакуль не адбываецца 2020 год. Калі проста галаву ў ваду ўсяму грамадству, і перад кожным ёсць выбар. Ты там, за свабоду каштоўнасці, ці ты з крывавай тараніі. І калі мірны час, калі няма гэтай рэвалюцыі, калі няма крызісу там, нацыянальнага маштабу, можна спакойна існаваць, запісваць песенькі там, пра жыццё, каханне, быць як Сергей Михалок, там, нешта згадаць, дзесьці пакрытыкаваць, але ў цэлым не лезці ў грамадскую дзейнасць. Але калі пачынаецца рэвалюцыя, гэтыя кантрасты, гэтая палярызацыя паглыбляецца. І у нас жа ўсё чорна-белае ў нашай рэвалюцыі. У нас няма шэрых, няма паўтаноў. І вось тады ўжо быць па-за палітыкай немагчыма. Ляўчук стала крымінальніцай, там матолькі сталі тэрарыстамі. Практычна кожны, хто раней стараўся быць па-за палітыкай, яны сталі яе галоўнымі ўдзельнікамі. А ці не наадварот гэта выглядае, што ўсе бы неяк гэтай палітыкі засцерагаліся, і таму мы атрымалі тое, што маем. То бок, калі б людзі былі больш актыўнымі і зважалі на тое, што было ў 1, 6, 10 годзе, то, магчыма, не было бы так балюча цяпер. Ну, можа быць. Ну, проста мы такі народ, які заўжды асцярожнічае. Беларусы заўжды шукаюць нейкую такую сярэднюю лінію, пазіцыю, бяспечнае месца. Мы не любім гэтыя экстрымы, максімы. Мы заўжды стараемся неяк тут дзесьці прайсці, там, лавіраваць, збалансаваць. І вот кожны год былі такія моманты, калі, пабілі ў 6 годзе, у 10 пабілі, але неяк выкруціліся, выжылі, перажылі. Але ў 20 годзе ўжо ударылі так моцна, што прайшлі эту кропку незвароту. І вось гэты водападзел, ён цяпер вельмі выразны. Ужо немагчыма змірыцца і сказаць, неяк сцерпіцца, злюбіцца. Ужо не злюбіцца і дакладна не сцерпіцца. Ты нарадзіўся ў такі дзень 26 сакавіка, на дзень пазней пасля дня волі, калі якраз адбываюцца, як правіла, масавыя затрыманні, доўгі час. Як гэта адбілася, ў прынцыпе, на адзначэнне тваіх дзён народзінаў, вось гэты фон? Нарадзіўся я апоначы.
і мае бацькі патрабавалі, каб напісалі 25 сакавіка, але там было 0010 ці 0015 і запісалі 26 сакавіка. Бо ў мяне ў сям'і ўсе народжаныя на святы. Там сястра на дзень роднай мовы, старэйшая на каляды, а я на 25 сакавіка. Ну так атрымалася. Канцэпт. Лёс, канцэпт. І не атрымалася 25, атрымалася 26. Асабліва не шкадую, таму што, ў прынцыпе, мне ўсё адно застаўся шанец на нейкае сваё святкаванне пасля Дня волі. І 25 мы пачынаем шэсцямі, акцыямі, пратэстамі, 26 ўжо ёсць магчымасць пасвяткаваць альбо не, альбо наадварот. Ёсць там затрыманыя, там бацька хаваецца, дзесьці хтосьці ўцякае, некага трэба вывозіць за мяжу, і тады ўжо дзень народзінаў пераносіцца на наступны год. Ну, у любом разе, мой дзень народзінаў гэта заўжды была таксама палітычная акцыя. Нават калі не было 25 сакавіка, 26 мы ўсё роўна рабілі нейкія перформансы, нейкія там палітычныя акцыі, улёткі. Згадаеш, можа, самы яркі, вось, які узгадваецца дзень народзінаў з гэтых тваіх 33? Ну, былі такія, калі мне было там гадоў 16, мы скідвалі, вось на мае дні народзінаў скідвалі улёткі з дамоў, это вось Рыга, універсам, там вуліца Бяды, Сурганова. Ну і там у нас быў праход на некалькі дахаў, мы там займаліся скідваннем улётак. Дарэчы, белчына-белыя такія паштовачкі маленькія, сардэчкі таксама выразалі. Памятаю, зрабілі такую акцыю каля ГУМа, паставілі кропку Bluetooth і ўсім рассылалі, хто стаяў на прыпынку каля ГУМа, рассылалі праз Bluetooth паведамленні. Тады з'явіліся першыя тэлефоны, яшчэ не было айфонаў, смартфонаў, але ўжо з'явіліся Bluetooth опцыі, і можна было падключыцца да любога тэлефона, у кого ёсць Bluetooth. І мы ім закідвалі тут навіны, загалоўкі. Было вельмі весела, таму што мы з вакна назіраем, людзі атрымліваюць паведамленне, там нейкія навіны, там «Стоп Лука», «Жыве Беларусь», там такія нейкія слёганы, і людзі такія ў шоку, хто ім гэта прыслаў, там нейкі старшы брат. А это мы сядзелі там падлеткамі і займаліся вось такімі мікраакцыямі. Ну, галоўнае, што гэта было весела, і чым глыбей ты паглыбляешся, тым больш табе это падабаецца. Беларуская справа, вось гэты пратэсны рух, ён, калі ты туды ўвойдзеш, ну, ўжо немагчыма адтуль сысці. Калі ты стаў беларускамоўным, немагчыма русіфікавацца зноў. Калі ты стаў сведомым чалавекам, ну, назад дарогі няма. Это ўжо такая кропка, незварот. Ты паходзіш з такой цікавай сям'і, з цікавым радаводам. Вядома, што твой дзядуля быў дарадцам у Машэрава. Што гэта быў за чалавек? І ці паўплываў на твоё фармаванне як асобы? Дзядуля быў вельмі інтэлігентны, ён быў інтэлектуалам, ён быў дарадцам Машэрава, быў намеснікам кіраўніка Госплана. Вось многія ліберальныя рэформы, якія праходзілі ў Беларуси, яны праходзілі, толькі дзякуючы яму, у эканоміцы. Але ён разам з тым асуджаў усю русіфікацыйную палітыку, якая рабілася за часы Машэрава, і ён казаў, што это не Машэраў рабіў, а гэта Масква. Культурную палітыку для Беларусі праводзіла Масква, а эканоміку пакідалі ўжо Менску. І дзед працаваў, служыў Беларусі, ён не лічыў сябе савецкім чалавекам, і перад смерцю ўжо ў 2000-х гадах ён сказаў, што ён быў усё жыццё грэка-католікам, пахрышчаным. Яшчэ ў 30-е гады народжаны на мерлінскіх хутарах, это вот на поўдні Беларусі, па лесе. І ўсё жыццё быў грэк-каталіком, такім сакрэтным, схаваным, і толькі пад канец жыцця зрабіў такі камін-аут. І гэта класна. Это вот сведчыць таксама пра беларускую натуру, прыроду, характар. Можна быць такім такім беларусам ўсё жыццё, рабіць добрую справу ціха, не прэтэндуючы на лаўры. І вось дзед быў такім, выхоўваў нас такім, жыў вельмі сціпла, і я думаю, што і гэта паўплывала і на майго бацьку, і на мяне. Думаеш, ганарыўся бы табой ён цяпер, каб ўсё бачыў? Я думаю, што у мяне ў сям'і можа і ганарацца, але ўсе ўсіх крытыкуюць. Ну, за што бы, думаеш, ён крытыкаваў, ці вакол чаго былі бы спрэчкі? Што мала робім, мала працуем, што трэба больш сістэмны падыход, трэба мысліць стратэгічна. Ён, якраз дзед, ён быў такі, які думаў доўгатэрмінова. Ён потым ужо на пенсіі займаўся там гародам на дачы, і ён усё там стратэгічна прадумаў, дзе што павінна як вырасці. Вот такім самым ён быў і ў палітыцы, у чынавенстве. Стратэг. Стратэг. Ну і мой бацька таксама, калі ён займаўся у Беларускім народным фронце падрыхтоўчымі дакументамі, ён быў у камісіі, групах, якая пісала
Законапраекты, палажэнні, статуты, вот такія стратэгічныя дакументальныя рэчы, такі рабіў дызайн вось гэтай інстытуцыйнай беларушчыны у 80-90-е гады. Ну і ў нейкай ступені зараз таксама гэта раблю, я спрабую неяк сістэматызаваць тое, што і так робіцца. Таму што па сутнасці беларускі народ ужо ўсё сам робіць. Наша ж задача гэта неяк скіраваць, сістэматызаваць, зберагчы гэту энергію, якая генеруецца сама. Это як крыніца энергіі, якая зараз вот на вуліцах, у інтэрнэце, ад культурных дзеячоў мы павінны неяк накіраваць супраць один такі сферу і накіраваць у правільным кірунку, каб перамагчы. То бок ты лічыш, што падаўжаеш, працягваеш справу і дзядулі, і бацькі вось у гэтым рэчышчы, так? Ну, я сын свайго бацькі нікуды не дзенуся, але мяне працягвае раздражняць, калі мяне называюць Венцуком, старэйшыя называюць мяне Венцуком, а майго бацьку называюць Франакам. Таму я думаю, што яму таксама гэта не вельмі прыемна, але тут нічога не зробіш. Ну і чым я таксама, чым сталею, тым больш, магчыма, падобны ў нечым на яго, хаця характарамі мы досыць розныя. А ў чым адрозненне? Я думаю, што нашмат больш такі ліберальны, адкрыты, эластычны да поглядаў, ідэяў. Ну я проста вось дзіцё інтэрнэту, сацыяльных сетак, тэхналогіяў, і гэта дае мне такую эластычнасць, там, адчуванне, тэхналагічнасць. І гэта, магчыма, тое, чаго не хапала нашым бацькам у 90-х гадах, каб зберагчы беларушчыну. Вось гэта вот доступ да інструментаў, інструментарыю не хапала. А ў нас зараз інструментарый ёсць. Актыўнасць твайго бацькі як паўплывала на твоё дзяцінства? Ці адбілася гэта неяк на тваім жыцці? Не памятаю ўвогуле бацьку. Калі ў дзяцінстве яго не было дома, ён заўжды быў на працы, на офісе, на сядзібе на Варвашэне 8. Памятаю толькі, як мяне нацягаў на вулічныя акцыі, нейкія вандроўкі на прыроду. І гэта заўжды была такая асяроддзе, тусоўка беларусаў, там Анатоль Сыс, там Сергей Харэўскі, там Сергей Дубавец, там зараз у Вільні тут. Я нават пачынаю прыгадваць падсвядома, куды мяне там вадзілі, ў якія будынкі, я іх пазнаю гэтыя будынкі са свайго дзяцінства беспамятнага. Я памятаю, што там, калі мне было гадоў 5, мяне туды вось Дубавец і мой бацька там цягалі. І гэта ўсё адкладваецца, фіксуецца. Многія рэчы, якія мы чуем ад бацькоў, яны пачынаюць сплываць толькі праз дзесяткі гадоў. І вот это вот мой выпадак. Я вот зараз то, што мне там раней распавядалі, я зараз пачынаю гэта разумець, адчуваць, што ж яны мелі на ўвазе. Ну, і цягалі на вулічныя акцыі. З самага дзяцінства? З самага дзяцінства. І бывала так, што... Не ахоўвалі цябе ад гэтага, да? І мяне я быў такім дзіцём, сын палка, так. А былі вось твае нейкія аднагодкі, плюс-мінус, якія ў такіх жа умовах раслі? У мяне быў беларускамоўны садок на вуліцы Някрасава. Былі ў школе, у 8-й гімназіі, 20-я школа каля музыкі, там, дзе спортмастер, на Якуба Коласа. Там таксама былі і там і дзеці нейкіх мастакоў, беларускай інтэлігенцыі вучыліся. І яны ўсе засталіся. Я зараз не буду пералічаць тут, каб нікога не падставіць у наш час. Школьных сяброў ты можаш назваць, в прынцыпе? Магу, але вот не буду, бо баюся, што прыйдуць губопікаўцы. Так. Зараз тут такі час, што лепш не называць. Але ўсе засталіся ў справе. Нейкае асяроддзе, вот і ў 8-й гімназіі, а потым і ў ліцэі коласаўскім, яно не згубілася. Але былі ад простых там людзей, там, я не ведаю, там ад выкладчыкаў фізкультуры, там працы, ад суседзяў, суседскіх дзяцей нейкае непрыманне вас? Ну, бывало, я там... Магчыма, дражнілі, магчыма, прыніжалі, магчыма, кпілі. Я такое, я звычайна біўся за такое, там, камусьці нос паламаў. За беларускую мову? За беларускую мову. Не за беларускую мову, нешта за беларушчыну, за нейкую акцыю пратэста. У двары нейкі хлопец наязджаў, так я яму галавой урэзаў і ўсё, потым не наязджаў. Бацькі сварыліся, потым крыўдавалі. Але, ну, калі ты, як бы, дзіцёнак, эмацыйна такія рэчы ўспрымаеш, то бывае рэагуеш. Часам, ну, дабро павінна быць з кулакамі, як кажуць. Тут трэба... За беларушчыну трэба ўмець пастаяць. Таму што беларушчына ўсё-такі кволая, яна патрабуе абароны, і калі мы не будзем яе адстойваць, яе ніхто не будзе адстойваць. І вот у ліцэі гэты прынцып, ён быў такім коласаўскім ліцэі, падпольным ліцэі, ён быў такім асноўным. І ўсе, хто у ліцэі з намі прайшлі гэты шлях падпольнага ліцэя, мы ж 2 гады легальна вучыліся, 2 гады падпольна, яны сталі
годнымі беларусамі. Загартаваліся. Загартаваліся. Вот Зміцер Лаёўскі, адвакат, які Бабарыку зараз абараняе, які вядзе гэты канал в море слоў, піша пра судовую сістэму. Ён быў гітарыстам нашага гурта «Вера ў цябе, я люблю ліцэй». І ён практычна мы разам запусцілі гэты музычны праект ліцэйскі. Хто б мог падумаць, што вот пра шмат гадоў жыццё так павернецца, так хітра сплецецца, і ён стаў просто такім сімвалам такой непрымірымасці юрыста, такога абаронца каштоўнасцяў. Гэта ўсё ліцэй. Я думаю, што гэта базу стварыў ліцэй. Ліцэй і сям'я. И мне кажется, нет никаких оснований гордиться своей судьбой. Но если б я мог выбирать опять, я снова стал собой. А сям'я твоя была счастливой, як ты лічыш? Вот я не ведаю, потому что семья была такая, это было стресс. Не было шчаслівага сямейнага жыцця. Не было сямейных вечераў, не было супольных праглядаў кіно, не было так, што ўсе дома. Гэта ўсе займаліся сваімі справамі, усе паважалі адно аднога. Я не думаю, што былі шчаслівыя. Немагчыма быць шчаслівым, калі твая краіна там у несвабодзе. Таму заўжды там кагосьці ратавалі з турмы, за кагосьці там збіралі там вывозіць, там хаваць, там асабліва тату. І збіралі перадачкі з мамай у турму для таты, а потым яны збіралі з мамай для мяне. Ну, і тут шчаслівым немагчыма быць. Гэта як зараз там, ці адчуваеш ты себе шчаслівым? Немагчыма. Ну, а табе хацелася, марылася вось хаця бы такі вось момант просто схадзіць разам в кіно там, да, ці паглядзець разам там нешта дома. Ці ўсё ж такі ты гэтага не бачыў, значыць, і не хацеў, не ведаў? Хацелася. Ну, мне былі такія пару момантаў у сям'і, там нацягвалі пра сцяну на шафу, праектар ставілі і глядзелі нейкае там кіно, але это была такая рэдкасць, як правіла, на каляды і ці на нейкія святы, там, дні нараджэння. Это было вельмі рэдкім. Калі ўсе збіраліся разам, і то потым пачыналіся званкі, там тату выклікалі, потым альбо факс пачынаў прыходзіць са сваім гэтым скрыжатаннем, нейкі там ад Зенона Пазняка з Нью-Йорка. Было такое, так? Такія ад Зенона Пазняка такія факсы па 3-4 метры нон-стоп прыходзілі. І гэта, ну, вось такое жыццё, так? Там нельга было сканцэнтравацца. Зянон прачнуўся і скончылася кіно, так? Ну вот, і ўсё, кіна не будзе. Ведаю, што ў пэўны момант шлях тваіх бацькоў разышоўся. І як ты гэта перажываў? Стаміліся. Я думаю, што не стаміліся адно ад аднаго, таму што вельмі цяжка. Напэўна, так быць. Мы былі дарослымі, камунікавалі за баімі бацькамі. Было непрыемна, але было гэта чакана. І я думаю, што наша сям'я не выключэнне. Вельмі многія сям'і разыходзяцца і ну што зробіш? Было і было. Так, тут. Маме было цяжка, яна не магла нідзе ўладкавацца на працу, таму што яна ўжо была вечоркай, і нідзе не бралі ні ў цэнтр адукацыі моладзі. Яна спрабавала запусціць рыцарскія фестывалі, яе не пускалі, не давалі дазволы. Потым памяняла прозвішча, у тым ліку таму, каб мець нейкую большую самастойнасць. То бок прозвішча гэта як метка. Таксама, як тебе ставяць такую штампік, і ўсё. Табе ты ў чорным спісе. Вот такія чорныя спісы, яны існавалі, існуюць пры Лукашэнку дагэтуль. І ёсць прозвішчы, такія як Вячорка, якія нон-грат. І нават, што б не адбылося, як бы не памянялася, мы ўсё роўна будзем нон-грата для Лукашэнкі. Ворагі. Ворагі яго імперыі, маленькай утульнай імперыі. Якой табе ўзгадваецца маці твоя? Заўжды натхнёная, поўнай энергіі. Ну і вось у яе былі такая пасія да рыцарскай культуры. Это лошадскія фестывалі. Фестывалі ў Нясвіжы, ў Міры. Не, ў Нясвіжы не было, ў Нясвіжы быў толькі там адзін нейкі канцэрцік. Наваградак, купаль. Арганізацыя вось тых беларускіх святаў, танцы, турніры і музыка. І пасля музыка. Таму гэта гістарычная музыка, я была так шмат праз маму, што я ўжо потым некалькі гадоў мяне адвярнула. Я хутчэй быў па Лявону Вольскаму, там па
панках і рокерах, але не па гістарычнай музыцы. А зараз падабаецца зноў. Я недавно «Легенды Великого княства» включаў. Да, это шикарный проект был. Шикарный проект, так класна. І думаеш, блин, як же я тады не разумеў маштаб. Абсолютно зразумела, што публічную нейкую дзейнасць табе вельмі рана было наканавана пачаць. Ці ты памятаеш сваю самую першую прамову? Ну, напэўна, мне было гадоў 14, калі закрылі Коласаўскі ліцэй. Мы ўсе выйшлі на вуліцы Менску, уздоўж праспекта Скарыны, ну, там, дзе цяпер цэнтральны, Макдональдс, і стаялі з плакатамі, і мне трэба было гаварыць прамову. Ну, таму што это быў ліцэй, ліцэісты, нам было 15 гадоў, 14-15. Я выступаў, што мы не здрадзім ліцэю імя Якуба Коласа, Колас будзе з намі. І тады міліцыянт падыходзіць да кагосьці з нашых ліцэістаў і кажа, слухайте, а где-то паговорыць з вашым Коласам можна. То бок для іх абсалютна было, што імя Якуба Коласа і Колас – это адно і тое ж. Яны не пра дырэктара пыталіся, а менавіта пра Якуба Коласа. Жыве ліцэй! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Беларускі наш ліцэй, мы цябе ўслаўляем, дух любові і свабоды, хай крыляе тут заўсёды. А самая моя, напэўна, такое поўную ўспамінаў выступ у 6-м годзе. Перад выбарамі тады, калі людзі сабраліся на мітынгу, і Супрановіч кажа, у нас няма вядучага, а канцэрт гатовы, выступае Лявон Кася Камоцкая. Ты выступіш, ты правядзеш канцэрт, а мне 17 гадоў. Кажу, ну ясна, што правяду. І тады трэба было верш нейкі знайсці, там, каб чытаць. Ты Ніла Гілевіча, по-моему, чытаў. Чытаў, здаецца, можа быць, Гілевіч. Бездарная, брыдкая, брудная, склярэцца, дзярэцца, хрыбіць, а чыстае, светлае, мудрае, не іначай заснула і спіць. Дык, можа, ачнёмся, таварышы, апомнімся, братцы, сябры, ці будзем аб вольнасці марачы канаць на бацькоўскім двары. Класна было. Публічна выступаць прасцей. І мне здаецца, чым больш людзей, тым прасцей псіхалагічна. Калі мала людзей, ты ўжо пачынаеш індывідуальна там падбіраць словы пад кожнага. Калі людзей шмат, эта энергія цябе насычае. Ну, фактично, ты ў 17 год уже стаў такой медыазоркай. Я тут цытату падрыхтаваў. Яму 19 год, яго 35 разоў затрымлівала міліцыя, і пра яго ўжо знялі фільм. Так про тебя писала пресса 15 год тому. Тебе комфортно было відчувати себе такую центр уваги в такому узрості уже? Ну, мені просто не было выбору. Мне даводзілася гэта рабіць, тому што сям'я актыўная, сведомая, беларуская, тому што вучыўся ў ліцэі. І мне нормально. Мне абсолютно не прынцыпова. Я публічнасці ніколі там не баяўся. Ёсць у гэтым свае плюсы і мінусы. Мінус такого, што не мае асабістае жыцця, таму што ты заўжды на відавоку, і ты не можаш там асабліва сабе дазволіць, чым калі ты там нікому невядомы чалавек. Але плюсы такія, што ты можаш рабіць больш рэчаў. Публічнасць дае таксама браню ад всякіх там губапікаў і КГБ, бо яны баяцца цябе чапаць. А з другога боку дае табе магчымасці, адкрываюцца кантакты. І многія людзі, якія з'явіліся ў маім жыцці, яны з'явіліся абсалютна выпадкова. Просто таму, што ты дзесьці ідзеш, і яны па этой сцяжынцы да цябе далучаюцца. Наконт твоих 35 затрыманняў ось на той час. Ты самае першае памятаеш? 1 верасня 2003 года, можа быць. Тады была акцыя, калі акцыя «Хочам вучыцца па-беларуску». Толькі закрылі ліцэй разам з ЗБС, Воля Кузьміч, Юрка Сідун, там іншыя, Сяржук Семянюк селі на Кастрычніцкай плошчы з плакатамі, сказалі, нікуды не пойдзем, хочам вучыцца па-беларуску. Это было каля 0,5 кіламетра. І потым пад'язджае некалькі бусікаў белых, ментоўскіх. Тады яшчэ не было гэтых дарагіх аўтазакаў і прыгожых сініх бусаў міліцыі. І яны пачалі ўсіх скруціць, і мяне скруцілі ў тым ліку. І гэта было, мабыць, першае затрыманне, але потым іх стала вельмі шмат. Потым круцілі і па справе, і без справы. Круцілі і дома, і на вуліцы, і на працы, і на мяжы. У розных каталажках сидзеў.
розныя пратаколы мне выпісвалі, але ну, з часам выпрацоўваецца імунітэт. І таму не трэба баяцца. Першы раз самы страшны, але потым просто разумееш, што это частка шляху. Скажите, пожалуйста. Разрешение не треба на распущенную газету, наверное. Серьезно? На какой подставе? Вы меня затримливаете. Я все понимаю, что вы записываете на видеокамеру. Да, я записываю на видеокамеру ваши действия. Но тому лепей сразу перестаньте. Собирайте свою газету, пойдемте с нами познакомимся. Подаруешь себе, да? Берите свою газету. Ты казаў, што ў дзяцінстве марыў стаць паэтам. Дайшло да напісання вершаў? У дзяцінстве пісаў вершы, перакладаў французскіх паэтаў, Франсуа Віёна, некалькі вершаў перакладаў, нават на нейкія адпраўляў конкурсы, у часопісы, у дзеяслоў. А прыгадаеш, магчыма, вось нешта з паэтычных спробаў сваіх? Сорамна, не буду. Чытаць вершы дакладна не буду, але спрабаваў, ну... А за прозу сорамна? Былі такія таксама досвед у арміі, калі сядзеў, пісаў таксама прозу. Сорамна. Все-таки... Слухай, ну ты атрымал, я таксама са здзіўленнем гэты момант, магчыма, забыў, магчыма, прапусціў. Ты атрымаў рэальна літаратурную прэмію «Залаты апостраф» за дэбют. Атрымаў. За што? За падлеткавае апавяданне. Ну вот быў у Франуку жыў падлетак, які напісаў апавяданне пра каханне на барыкадах. Яно было апублікавана, калі я быў у войску. Я яшчэ ў войску яго, здаецца, і напісаў, і фіналізаваў. Просто калі ты ў ізаляцыі, што ў войску, што ў турме, у цябе няма шмат чым заняцца. І таму людзі пачынаюць пісаць. Таму вось гэтыя ўсе лісты, якія зараз піша 535 палітвязняў з турмаў, гэта вялікі культурны пласт. Яны ж пішуць вершы, песні, сцэнары для фільмаў, таму што там у табе акумулюецца гэтая энергія, ты бы сублімуеш усе гэтыя перажыванні, выплёскваеш іх у творчы прадукт. І таму вот столькі цікавых лістоў зараз там «Свабода» і іншыя сайты публікуюць. І то самае, калі я быў у войску. Просто ты сядзіш і пішаш вершы, тэксты, нейкія свае там пляны на жыццё, дзённікі вядзеш, а потым ты выходзіш у нармальнае жыццё, і ўсе твае творчыя таленты выветрываюцца. Ну, тым не менш, ты паспрабаваў сябе і не толькі ў літаратуры, але і ў кіно, прычым у розных ролях, і ў якасці актора, і ў якасці сцэнарыста, і ў якасці прадусара. Якая табе вот з гэтых роляў бліжэй апынулася? Прадусар. Я зразумею, што я ўсё-таки не творца, я прадусар, я менеджер, я магу кіраваць праекты, завяршаць праект, даваць энергію, жыццё добрым канцэптам. І я думаю, што вось гэта тое, што я ўмею рабіць добра, навучыўся за жыццё. І калі ёсць нейкая добрая ідэя ў вас, давайте разам рэалізоўваць. Я думаю, што это мой падыход. І гэта быў прынцып арт-сядзібы, калі мы яе запускалі. Мы проста сабраліся такімі самымі творчымі варыятамі, і мы пачалі запускаць ідэі, якія раней былі, нічога новага іх не было. Але ім трэба былі менеджеры. І вот зараз у нашай таксама цяперашняй рэвалюцыі вот ёсць вострае адчуванне недахопу менеджераў. Менавіта такіх, якія могуць добрыя ініцыятывы, там, саміздату, дваровых нейкіх праектаў, запускаць і ператвараць жыццё, рабіць іх жыццяздольнымі. Бо зараз нараджаецца ў Беларусі новая якасць грамадзянскай супольнасці. Лукашенка душыць, а яно прарастае. Але гэтай грамадзянскай супольнасці трэба добрыя менеджеры. Ну, калі ты маеш на ўвазе вот з менеджерскіх праектаў, то найперш узгадваецца агучка на беларускую мову сусветна вядомых фільмаў. Што атрымалася з гэтым праектам, а што не? Ідэя такая. Шрэк зробім па-беларуску. Прашу Памідорава Александра, музыку. Давай агучваць. Знайшлі, хто перакладзе, знайшлі студыю ў цэнтры Менску, Белвідэа пракат, здаецца, не, Белвідэа цэнтр, за музеем гістарычным. Запрасілі актораў Купалаўскага тэатра і іншых і агучылі па-беларуску. Класна атрымалася. Зрабілі крымінальнае чытво з беларускай лаянкай, потым трэцяга Шрэка. Ну і гэта было сам працэс перакладу Галівуда на беларускую мову быў вельмі захапляльны. Ты мне узнял настрой. О, я такі шчасны, сапраўды. Боже, ну як добра на волі. Слухай, чаму б табе не пайсці адзначаць Дзень волі са сваімі сябрамі? А ты мне скажы, чаму ты вашы спробы не знайсці нідзе? Нават на трекерах зараз няма тых фільмаў, які вы перакладалі.
Ну, таму што тады это ўсё было нелегальна. Мы ж тады гэта перакладалі, але у нас не было ні дазволу ад праваўладальнікаў, ні дамовы з кінатэатрамі. Гэта потым Андрэй Кім пачаў это рабіць там з вэлкомам за адзін, і яно стала ўжо больш сур'ёзна прафесійна. А мы ў 2000-х годах все рабілі гэта кустарна, як умелі тады. Таму ўсе гэтыя ютубы, хостынгі яны павыдалялі. Але я могу падзяліцца з пасылачкай. Давай, выдатно, потому что я шукал и не знайшоў. Ты со службы ў войску схітрыўся зрабіць такое рэальнае рэаліці-шоу і з гэтага ж яшчэ зрабіла сцэнар да фільму. Але вось прыгадваючы рэальную службу, што было самае гіднае і што самае, не ведаю, карыснае, прыемнае, які момант ты згадваеш з пазітывам і з негатывам? Самае страшнае это як зневажалі, білі салдат. Дзедаўшчына ёсць. Цябе білі асабіста? Мяне баяліся. Я быў адзін, які меў раскошу расказваць пра то, што адбываецца. Таму мяне баяліся. Але я памятаю, я спрабаваў людзей навучыць беларускім нейкім традыцыям, словам, звычкам. І за мной праходзілі маладыя, яны пачалі па-беларуску гаварыць. Таму што я ўжо быў там адслужыўшы паўгоду і больш, і яны цягнуліся і паўтаралі за мной. Але аднаго хлопца я карці заходжу ў казарму, і там стаіць дневальны, ён гаворыць па-беларуску, і лейтенант падыходзіць і кажа: «Еще одно слово по-беларускі, я тебе застрелю». Это кажа лейтенант у беларускім войску дневальнаму, маладому салдату, які проста хацеў паспрабаваць аддаць каманду па-беларуску. Это вот пра стаўленне, пра хамства, пра знявагу ў войску. Тое, што яны кажуць, там прысяга па-беларуску, што там патрыёты і так далей. Ёсць і патрыёты. Але ёсць і вот это савецкае антыбеларускае хамства, з якім я стараўся змагацца. Я пісаў дзённік, хаваў гэтыя свае нататкі ў кірзавыя боты, пісаў падчас сядзення ў акопе. Па вайсковым разліку я быў стралком. Праўда, страляць там давалі толькі адзін раз, 3 патроны. Ваявалі мы з НАТО кожны дзень. На памяць ведалі ўсе характарыстыкі вайсковых самалётаў ЗША і Польшчы. Але романтычных успамінаў не засталося. Это быў просто 1,5 года, 15 месяцаў прыніжэння, здзеку. І вот тады я зразумеў, наколькі это гнілая сістэма. Гнілая просто дашчэнту. І вот гэтыя дзённікі, якія тады я вёў, праз 4 месяцы мяне зашчамілі, забаранілі са мной размаўляць. Не было нават каму падысці да мяне і зрабіць канцік. Ну, гэта пастрыгчы валасы ззаду. Трэба кожны дзень стрыгчы валасы, каб яны былі акуратны. І я тады здаўся. Я перастаў весці дзённік публічна. Нават у войску яны здолелі мяне нейкім чынам зламіць. То я зараз, калі гляджу на там, тьфу-тьфу-тьфу, і на Пратасевіча, і на іншых, я разумею, што калі чалавека ставяць у нечалавечую умову, нават самага годнага, высакароднага, ён не кожны можа вытрываць. Слухай, ну да мяне толькі што дайшоў сэнс выразу даўняга, што Беларусь уратуе снайпер, стралок. Магчыма, вось якраз гэта тычыцца і цябе. Стралок акопа нумар 3. Это ў маёй вайсковай кніжцы напісана. Так што... Магчыма, вось з гэтым сэнсам тая фраза калісьці нарадзілася, каб увасобіцца ў жыццё. У пэўны час ты ўспрымаўся выключна як вулічны актывіст. Памятаю твае акцыі, перформансы, нейкія раздачы ўлётак, газет. У пэўны момант ты быў журналіст. Паралельна ты недзе быў яшчэ і музычны прадусер. Ты сам для сябе вось гэтую дзейнасць размяжоўваў, ці гэта было вось такое адной плынню? Адной плынню. Я быў шматстаночнікам. І я думаю, што гэта класна, калі ёсць магчымасць спрабаваць сябе ў розных сферах. А самае класнае, конечно, это працаваць з культурай. Таму што ты ствараеш такі нейкі пласт, нешта вечнае, цікавае. Это записывать альбомы. Я то сам нічога рабіць не ўмею рукамі сваімі, але кіраваць, прадусаваць, менеджерыць гэта люблю. І вось тут з культурнымі нейкімі праектамі ўсё, што мы зрабілі, мне ўсё падабаецца. І нейкія мастацкія нават рэчы, якія мы рабілі, калі нам было па 15 гадоў, ліцэйскія музычныя праекты. Давай вылучым то 3 праекты, якімі ты надзвычай ганарышся дагэтуль. Партызанская школа. Музычны праект ліцэістаў Коласаўскага ліцэя, закрытага ўладамі ў 2003 годзе, які таксама там, здаецца, быў такі на каленцы зроблены, але паслухаеш, ён вельмі шчыры. І многія там людзі дагэтуль яго там шэраць, там ставяць лайкі на ютубе. Я думаю, што з фільмаў
Гэта не зусім мой праект, але я саўдзельнік. Это урок беларускай мовы пра падзеі 6-го году. Мы просто сталі героямі, самі таго не ведаючы гэтага фільма. Мы просто там газеткі раздавалі, удзельнічалі ў акцыі. Старэйшых забралі, мяне там неяк пранесла. Гэта было якраз за 3 дні да майго 18-годдзя. Таму я не папаўся ў рукі Паўлючэнку. Ён тады стаяў якраз каля Кастрычніцкай плошчы. І я думаю, нешта па культуры, што мы там записали. Кліп-марафон рабілі, такія культурніцкія акцыі. DVD-складанка, так? DVD-складанка і шэраг падзеяў. Фільмы на беларускую мову, Шрэк 2, Шрэк 3, крымінальнае чытво пераклалі на беларускую. Ну, господи, было столькі праектаў. І ты ўжо тады стал судакранацца з нейкімі палітычнымі тэхналогіямі і далучыўся да штаба Міленкевіча падчас выбараў 2006-го. У якасці каго ты там быў? Кіраўніка сайта. Это быў 6-й год, ніхто сайта рабіць не ўмеў. А я любіў такія рэчы. Табе тады колькі? 18 год было? Было 18 гадоў, але я ўжо ў першым годзе. Я запусціў сайт Выбары.нет. Было 2 сайты Белапан, electionsbelapan.com і Выбары.нет. Навінны такі сайт пра падзеі выбарчай кампаніі. Мне было 13 гадоў. А потым сайты Міленкевіча і кампанія Міленкевіча. У прынцыпе, паспяховыя. Тое, што мы зрабілі, было вельмі класна. Уся атрыбутыка, брэндынг, візуалізацыя. І было цікава працаваць. Сам Міленкевіч быў вельмі моцны кандыдат, і ён реально аб'ядноўваў. Ці не было пасля расчаравання? Для вас, асабліва маладых чальцоў каманды, якія да гэтага аддавалі ўсё і реально верылі ў перамогу? Я памятаю, я плакаў. 25 сакавіка, калі разбілі натоўп каля плошчы Багушевіча, каля Мускамедыі. Я памятаю, было вельмі балюча. І не было тады натхнення, не было тады веры, не было тады запалу, нават блізка да таго, як это было ў 20-м годзе. Тады было вельмі моцнае расчараванне, моцны удар, і я думаю, што потым мы так і не аправіліся. І Лукашэнку ўдалося пасадзіць, ногі адсядзелі сваё, ён збіў хвалю, таму што удалося нас задушыць. Хапіла ў яго сілаў, каб задушыць, і не было, можа быць, тады нас так шмат, як у 20-м годзе. Таму гэтае расчараванне было, але ты потым неяк збіраешся зноў і працягваеш зноў вакол сябе гуртаваць людзей. Людзі мяняліся. Мае каманды, з якімі я разам працаваў, яны прыходзілі, нехта з'язджаў за мяжу, нехта там выгараў. Гэта нармальна. Але ў 10-м годзе ўжо веры не было? У 10-м не было веры ўвогуле. Было так шмат кандыдатаў. Не было... У 10-м я не памятаю цябе на гэтай... Унутры гэтай кампаніі. Ты быў? Я прасидзеў у войску. У 9-10 я сидзеў у войску, я выпаў з палітыкі, як з палітыкі, я займаўся палітыкай у Мазыры, у сваёй вайсковай частцы, змагаўся там за тымі салдафонамі прадажнымі. І потым, калі мяне выпусцілі з войска, ўжо вся там кампанія шумела, таму я так наводдаль трымаўся. Рабіў нейкія таксама культурніцкія рэчы, праекты, але ўзяў удзел у плошчы. Памятаю, тады мою маму моцна пабілі, яна якраз пад нагамі амонаўцаў аказалася. А я быў сярод тых, каго зашчамілі каля чырвонага касцёла. Калі амап акружыў чырвоны касцёл, мы стаялі каля ўвахода, нас не пусцілі. Дзверы ў касцёл былі закрытыя. А гэтыя амапаўцы такі зрабілі такую паўдугу. І ўсё. Неяк мы пачалі там уцякаць, неяк там уцёк, але мяне потым усё роўна пасадзілі. Кепска уцякаў, караці. І недзе пасля выбараў твоё жыццё мяняецца. Я маю на ўвазе 10-го года. Там мне цяжка прасачыць, мне цікава, каб ты вызначыў гэты пераломны момант. Ты паехаў вучыцца там у Еўропу, Амерыку, ты стаў потым ездзіць сам з лекцыямі па свеце, распавядаць пра медыа. Дзе вось гэтая кропка пераходу было ад звычайнага там актывіста да вось нейкага коучу, так, ужо? Я тады ўжо працаваў на Белсаце. І я ўжо тады пачаў да журналістыкі прыглядацца, але я быў такім піар-менеджерам на Белсаце, там пачатку самым. Але потым стала такое. Я выходжу з трумы. Мне піша з Польшчы нейкі чалавек, які называецца Лукашевічам, Кшыштафам. Ён кажа, давай здымем кіно пра твае вайсковыя прыгоды. І мы здымаем кіно. І кіно забрала вось 1,5 года майго жыцця.
Мы яго доўга пісалі, перапісвалі сцэнар, потым здымалі, а потым яго паўсюль паказвалі. «Жыве Беларусь». І зараз у мяне на Нетфліксе, я гляджу, першым рэкамендаваным трапляе заўжды «Жыве Беларусь». Служить президенту и Отечеству. Служить президенту и Отечеству! У тебя с памятью проблемы, Серый? Я адмаўляюся прымаць прысягу ў такой форме. Я звяртаюся з афіцыйнай просьбай складаць прысягу па-беларуску. Мы здымалі фільм, а потым, ужо амаль даздымалі да канца, мяне запрасілі на Радыё Свабода. І тады трэба было напісаць рэкамендацыю ад кагосьці. Мне напісаў рэкамендацыю сам Вацлав Гавла. І у мяне была рэкамендацыя ад Вацлава Гавла на стыпендыю Вацлава Гавла. І як трапіў на Радыё Свабода, і застаўся на Радыё Свабода 4 гады. Аж да сваёй Амерыкі, універсітэту. Што лічыш галоўным падчас сваёй працы на Свабодзе з таго, што ты зрабіў? Цалкам перабудавалі на Радыё Свабода фармат працы. Мы зрабілі прыярытэтам Facebook, YouTube, Instagram, завялі TikTok. TikTok Радыё Свабода зараз займае 6-е месца ў Еўропе сярод усіх медыяў. Сярод усіх медыяў. Саступае там BBC, там Deutsche Welle, яшчэ камусьці. Беларуская служба Радыё Свабода на TikToku. І гэта таксама вынік працы. Проста трэба было правільны момант пераключыць традыцыйныя медыа на новыя рэйкі, на вот гэтыя лічбавыя фарматы. І гэта атрымалася. Я думаю, што да гэтай пары Радыё Свабода мае адны з самых моцных сацыяльных сетак. Але гэта не дзякуючы мне, это дзякуючы камандзе, якая хутка перастроілася. Калі ты паехаў у Амерыку, хадзілі такія чуткі, прынамсі, я іх чуў, што вось Франыка рыхтуюць на будучага прэзідэнта. Будуць яго зараз абучаць, там пракачваць і так далее. Не, у маіх колах ніхто такое не абмяркоўваў. Я прыехаў у Амерыку і першае, што я зрабіў, то паламаў нагу. І я так атрымалася, што... Это была таксама медыйная гісторыя. Медыйная была гісторыя, але не запланаваная. І дакладна не прэзідэнцкая. Але ў Амерыцы было вельмі цікава, таму што так атрымалася, што я трапіў у такі эпіцэнтр палітычных падзеяў. Там якраз былі выбары, выбралі Трампа вот у першы год. Потым я вучыўся ў адной клясе з расійскай шпіёнкай Маріяй Буцінай, якая потым сидзела ў турме і зараз там на Rush Today, вядучая навінаў. І куча столькі палітычных падзеяў, столькі кантактаў з'явілася сярод амерыканскіх розных палітыкаў. Проста было вельмі цікава. Я думаю, што я там рэальна тэму Беларусі пракачаў як след. Там нейкія івенты рабілі беларускія, фільмы паказвалі. Вось, дарэчы, Валер Кавалеўскі, я таксама з ім пазнаёміўся ў Штатах, ён зараз кіраўнік кабінету Святланы Ціханаўскай. Многія з беларускіх дыяспараўцаў зараз, якія выходзяць на акцыі, таксама тады мы рабілі нейкія вечарынкі. Лявон Вольскі, памятаю, ператварыў мой пакой у Вашынгтоне ў грымёрку і даваў канцэрты там на хаце, якую мы здымалі разам з туркменамі. Это ўсё вельмі цікавы досвед, але я там быў толькі каб вярнуцца. То бок не было нават секунды думкі, каб заставацца ў Амерыцы. На пачатку ты ўжо казаў, што ты вырашыў вярнуцца ў палітыку і далучыўся да офіса Ціханаўскай. Вось гэта прыпыненне тваёй уласнай кар'еры. Што значыла для цябе? У фінансавым плане ты больш згубіў ці ўсё ж такі набыў? Згубіў. Згубіў і кар'еру, і згубіў магчымасць вярнуцца назад у журналістыку. Але я шчыра напісаў тады дырэктару беларускай службы Радыё Свабода, што вось такая справа, сэрца кліча, хачу дапамагаць там Ціханаўскай. Ён кажа, ну, трымаць не буду, не магу, рабі, што лічу патрэбна. Я думаю, што я не памыліўся. Я думаю, што лёс сам накіроўвае, куды і трэба. Быў час, калі там я працаваў на міжнароднай арганізацыі, зарабляў грошы. І гэтыя грошы зарабіў, а зараз час, калі іх трачу. Але іх трачу, я іх інвестую ў беларускую справу. Вось многія рэчы, якія, пачынаючы ад лета і вот зараз, это ўсё робіцца за свае грошы. Это ўсё інвестыцыі. Але я ведаю, што гэта ўсё роўна інвестыцыя ў нейкую будучую Беларусь, дзе потым ўсё роўна я змагу знайсці для сябе нейкае месца і нейкую працу. Але зарабляць на палітыцы немагчыма.
У беларускай рэвалюцыі зарабляць немагчыма. Грошай няма. Многім здаецца, што мільёны няма грошай. Няма. Все мільёны, на жаль, ідуць на штрафы, на рэпрэсаваных, на адвакаты, на вываз людзей. І гэта каштуе шалёныя грошы. На захадзе не разумеюць маштабу трагедыі. Гэта дзесяткі тысяч рэлякантаў, дзесяткі медыяў вывезеных, колькі бізнесаў. А колькі каштуюць адвакаты, вы ведаеце? Это адвакат, дапамога, перадача пасылак, это ад 1000 до 1500 даляраў у месяц. І гэта таксама такі рэсурс, якога няма ў звычайнай беларускай сям'і. Таму цяжка, але трэба дапамагаць. Крытыку табе даводзіцца часта чуць адносна сваіх дзеянняў? Абсалютна, абсалютна. Мяне многія ненавідзяць, але мне такая роля. Быць такім грамадводам, збіраць увесь негатыў, крытыку. І нават цяпер я бачу такую ролю, што я, можа быць, раблю многім не падабаецца, што я раблю, як я паводжу, што абараняю Ціхановскую ці апраўдваю наш пратэст, нашу рэвалюцыю. Надта мірны, можа быць. Многім здаецца, што трэба быць радыкальнымі і узброенымі. Але такая роля, бо толькі так можна аб'ядноўваць, шукаць вось гэтыя нейкія кампрамісы, баланс. Нічога, хай б'юць. Я ведаю, што ўсё роўна ў выніку гісторыя ўсё расставіць на свае месцы. За гэты час, колькі 10 месяцаў прайшло ўжо, сфармавалася безліч такіх прапагандысцкіх штампаў адносна, у тым ліку, і тваёй дзейнасці. Калі ты не супраць, папрашу цябе самы асноўны з іх караценька пракаментаваць са свайго боку. Абчытаўся прапагандысцкіх рэсурсаў і абраў самае галоўнае. Франак Вячорка пастаўлены дзярждэпам у якасці галоўнага лялькавода. Дзярждэп ведае пра гэта? Ты, ў прынцыпе, да крытыкі і да нейкіх вось такіх закідаў, ты іх блізка да сэрца прымаеш ці міма праходзіць? Залежыць ад каго. Калі ад знаёмых сяброў, блізка да сэрца. Калі ад прапагандыстаў, туроў і азаронкаў, то абсалютна паралельна. А было такое, што сябры ці нейкія даўнія знаёмыя нешта казалі непрыемнае? Я думаю, што яны проста не разумеюць. Многія могуць не разумець, чаму мы так робім, ці чаму я так раблю, а не інакш. І я, можа быць, і не магу зараз патлумачыць. Можа быць, потым давядзецца распавесці. Але пакуль, значыць, так трэба. Многія рэчы. Прынамсі, я упэўнены ў камандзе, з якой мы зараз працуем, і упэўнены, што у тых умовах і тых абмежаваных мікраскапічных магчымасцях, якія ў нас ёсць, мы робім максімальна. Добра, яшчэ адзін штамп. Франак Вячорка на нажах з Паўлам Латушкам. Гэта вельмі вясёлая гісторыя. Яны пастаянна яе тыражуюць. То Ціхановская была на нажах, то Франак Вячорка з Паўлам Латушкам. З Паўлам Латушкам камунікуем, дасылаем эмоджы аднаму і смайлікі. Часам спрачаемся. Але ён вельмі моцны палітык. Я думаю, што калі будуць свабодныя выбары, ён мае ўсе шансы перамагчы. Ціхановская публічна прамаўляе толькі тое, што ты ёй сам напішаш. Яшчэ Ціхановскай трэба даказаць, што калі нешта ёй раеш, падказваеш, трэба яшчэ патлумачыць, аргументаваць, што твая пазіцыя мае сэнс. Таму што што б я не сказаў, ці нехта іншы, яна кажа: «А чаму ты так думаеш? А адкуль ты так упэўнена? Можа, ты памыляешся?» І яна заўжды хоча аргументацыі. Заўжды. Яна вельмі слухае, запамінае, кожнае слова вычытвае, але яна заўжды хоча аргументацыі, доказаў. Яна магла бы быць вельмі моцным рэдактарам. Рэдактарам, прытым любым, ці тэкставым, ці відэа, таму што вельмі такая датклівая, акуратная да дэталяў. Прэзідэнтам? Прэзідэнтам 100%. Яна ўжо прэзідэнт. А было такое, што яна сказала абсалютна адваротнае таму, што ты раіў? Абсалютна адваротнае не. Але змененыя акцэнты, сэнсы бываюць. І бывае такое, што яна проста не робіць. Нешта раіш, яна гэта не робіць. Яна самастойная, яна упэўненая ў сабе. Гэта іншая Ціхановская, чым была год назад.
Калі год назад я забіралі ў ЦВК і палохалі, зараз бы такі нумар не прыйшоў. Это іншы чалавек, это палітык сусветнай клясы. Менавіта Франак Вячорка зліў Пратасевіча, калі першым апублікавала яго фота з мінскага аэрапорта. Ну, гэта бздура, конечно. Але вот гэты захоп мог рыхтавацца для нас. Абсалютна мог. Таму што ўсё потым, што Лука прад'яўляў, яно ўсё выглядала так, нібыта рыхтавалася для нашай дэлегацыі. А з Пратасевічам ён проста быў, а мы амаль кожны дзень бачылись, перасякаліся. Ён быў заўжды побач. І вось Пратасевіч, які быў да 25 траўня, і Пратасевіч пасля захопу самалёту, гэта розныя людзі. Вот нават цяпер ён піша на твітары, я ўсё адчуваю, што гэта не ён. І нібыта ён і піша, так, але гэта адчуваецца, што это іншы чалавек. Таму сказаць, што... Але па факце в публічнай прасторы ты першы паведаміў пра затрыманне Пратасевіча? Так. Таму што нам прыйшло пацвярджэнне пра затрыманне. Але гэта ўжо ніяк не ўплывала на далейшае развіццё? Не, мы пераправерылі інфармацыю, калі яго затрымалі. А вот пра Софу мы не ведалі, пра затрыманне. А пра затрыманне Пратасевіча паведамілі, пацвердзілі. Мы ўжо былі гатовыя, таму што мы адчувалі, што гэты захоп самалёта, паварот, ягоны ад Вільні да Менску, ён можа быць звязаны з Пратасевічам. Мы сударгавата сачылі, назіралі, падключылі ўжо міжнародныя нашы кантакты. Што рабіць, ніхто не ведае. Як дзейнічаць, пратаколаў няма. Ніхто з такім ніколі не сутыкаўся. Ніхто паверыць не мог. І я тады напісаў пра гэта. Напісаў тады ў твітары. І міжнародная рэакцыя была вельмі моцная, таму што на наступны дзень пасля гэтага затрымання адбывалася Еўрапейская рада. Все прэм'еры, прэзідэнты сабраліся ў Брусэлі. І яны ўсе былі ў шоку. Усе прыехалі і кажуць, як? Як такое магчыма? А што была за гісторыя з гэтым квітком на набытым у Мінск на пачатак траўня для цябе Ціханаўскай? Ну, там былі іншыя людзі, насамрэч. Там набытыя квіткі былі для групы людзей. Хацелі, планавалася акцыя, але яна не атрымалася. А калі вы набылі тыя квіткі? За некалькі месяцаў да прылёту. Таму пакуль гэта... Там усё памянялася. То есть быў спадзел на тое, што гэты палёт магчымы, так? Там больш складаная аперацыя была, але я думаю, што яшчэ прыйдзе час. Потым раскажам. Окей, калі б у цябе проста зараз магчымасць была выбраць дату для палёта бяспечнага, натуральна, у Мінск, то якую бы ты выбраў, прынамсі, месяц? Я бы выбраў лістапад-снежань. Гэтага года? Ну, вось это ідэал. Ідэальны сцэнар. А чым грунтуецца такі аптымізм? Я думаю, што ўсё пачне валіцца вельмі хутка, нечакана і ў гэтым годзе. Трэба рыхтавацца, вядома, да найгоршага і да доўгага супрацьстаяння. Але ў мяне ёсць аптымізм, што ўсё можа адбыцца яшчэ сёлета. І ад нас залежыць таксама. І ад нас, тых, хто за мяжой, ад тых, хто ў Беларусі, як хутка это адбудзецца. У любым разе Лукашенко павінен зразумець адну рэч, што мы нікуды не дзенемся, мы нікуды не сыдзем, і беларускі народ усё роўна даб'ецца свайго. Дзякуй за размову. Пры канцы традыцыйна уручаю падарунак госцю. У тваім выпадку, калі я разважаў, што гэта можа быць, я ведаю, што ты любіш экстрым, такі нейкі вострыя адчуванні. У гэтай сувязі якраз і падарунак. Падарунак знаходзіўся якраз за твой спіной увесь гэты час. Я павінен стаць? Так, можаш прыняць гэта. Гэта сертыфікат на палёт на дельталёце ў якасці пілота. І самае цікавае, што палёт будзе, натуральна, што ў Мінску. І на рэалізацыю гэтага 3 месяца. У нас усіх ёсць, у цябе таксама. Таму зычу палятаць праз 3 месяцы на дельталёце. Трэба па-над Мінскам. Так, таму трэба паскарацца, лістапад не наш варыянт. Дзякуй за размову. Дзякуй.